Пам-пам-пам. Відік. Па дадзеных, значит, адной сур'ёзнай аналітычнай канторы ў 23 годзе агульная выручка гульнявой індустрыі вырасла ўсяго на 2,5%. Хаця я говорю ўсяго, а як бы у нейкіх абсалютных велічынях, я думаю, што гэта нейкі касмічныя грошы дасягнула ўжо амаль што 94 мільярды долараў. Вось, калі ласачка. Калі глядзець, значит, на топ-гульню на кожнай платформе, так, зараз у нас самае цікава, можна ўбачыць, што большую частку часу геймеры надаюць сервісным гульням. Усё ж таки, як бы мы тут не гаварылі, а ў асноўным людзі ўсё роўна гуляюць нешта такое папулярнае, што можна пагуляць з кімсьці. Напрыклад, на ПК, PlayStation, Xbox і Switch першае месца займае гульня, як ты думаеш, якая? Вось гульня, у якую гуляе просто большасць. Call of Duty. Не, гэта сервісная, адразу кажу. Такая, ну, типу, World of Tanks. Не. Чекай, на ўсіх пляцоўках. Так, і PlayStation, Xbox. Ну, Fortnite які-небудзь, Roblox. Так, это Fortnite. Першае месца займае Fortnite. Таксама ў топе ёсць GTA 5. Гэта одна, умоўна, амаль што адна з такіх адзіночных. Хотя на ней там же мультиплеер есть. Roblox, Minecraft, LOL, Valorant, Contra и Rocket League. Калі ласка. У 23 годзе 60% гулявога часу было выдаткавана на тайтлы, якім 6 гадоў ці больш. Гэта гаворыць пра тое, што ўсё ж такі все равно набываюць 30 гульняў у Steam, гуляюць у нешта старое. Па дадзеных, значит, па гэтых данных 80% ад усяго гульнявога часу прыйшлося толькі на 66 гульняў. Ну, якія канкрэтна не называюцца, но умоўна атрымліваецца, што практычна усе, можна так сказаць, гуляюць у адно і тое ж. Конечно, мы там нехта нейкія індюшаціны там порыцца, нехта яшчэ нешта, але хочаш ты не хочаш, большасць гуляе ў тую самую Fortnite, у Контру лепяцца па вечарах, у LOL, FIFA, і вось гэта ўсё. Вось і атрымліваецца. Таксама 60% ад агульнага гульнявога часу было патрачана на тайтлы, якім... гэта я ўжо гаварыў. 27% ад усяго гульнявога часу прыйшлося толькі 5 тайтлаў. Гэта LOL, Fortnite, Roblox, Minecraft і GTA. То бок гэта амаль 30% толькі вось гэтыя 5 гульняў. Што-небудзь з гэтага ты гуляў? Ну, не. GTA 5 можна сказаць, што гуляў, але я памятаю, тыпу запускаў. Там хутчэй за ўсё нават ты не ў тое гуляў, што яны гулялі, там што там хутчэй за ўсё GTA Online, сапраўды, таму ты ні во што не гуляў. LOL, League of Legends, як оно там правильно называется, LOL. Так, я не гуляў, тому што я, в принципе, это Dota, так, умоўно. Dota, LOL, я такой не гуляю. Fortnite, гэта для мяне ўвогуле нешта тыпу школьнікі нейкі гуляюць. Roblox увогуле дзіцячых садках. Ты моя правінцыя, якая толькі ў гэтым, ўжо атрымоўваецца не ў гэтым, карацей, у першы клас пайшла, вось яна гуляе са сваімі сяброўкамі ў Roblox. Яны там у Viber созваніваюцца і рубяцца. Вось, бач, Minecraft і GTA 5. Minecraft я таксама ні разу не запускаў. А ты што з гэтага? Не, я Minecraft, Fortnite, Roblox, гэта онлайн. Усё ў свой час паспрабаваў. Карацей, ты чётка пад статыстыку гэта трапляеш. Нішто не гуляеш цэлы год. А як высвятляецца, так Fortnite... Не, гэта я ў свой час, не ў мінулым годзе, зразумела. Але ў свой час патыкаў і паглядзеў, што гэта, ў прынцыпе, такое. Слухай, ты Аркейн глядзеў серыял пра League of Legends? Не. Не глядзеў? Не. А чаго ты так скрывіўся? Я і не збіраюся. А чаго? Просто. А гэта анімацыйны? Ты мне адкажы, чаго? Што значыць просто?
Ну, не ведаю, просто не хочу, не буду глядзець. Чаго? Глядзі. Не хочу. Во, прычапіўся. Давай далей. На новыя гульні, з рэлізу якіх прайшло 2 гады ці На менш. беларускай мове ёсць. Аркейн? Так. Гэта анімацыя? Ну, Не буду я глядзець. там якасная анімацыя, ты што? Я з людзьмі стары? глядзець нічога не магу, а ты хочаш, каб я яшчэ анімацыі які глядзеў. Про анімацыі, дарэчы, што глядзеў, ты мне нагадай, я потым скажу. На новыя гульні, з рэлізу якіх прайшло 2 гады ці менш, гэта ў іх лічыцца новыя гульні, 2 гады. Прыйшлося толькі 23% гульнявога часу. Больш за палову гэта штогадовыя сіквелы на кшталт спартыўных сімулятараў. І зразумела, гэта чарговыя фіфы і гэта ўсё. Толькі 8% ад усяго гульнявога часу было выдаткавана на тайтлы на кшталт Baldur's Gate 3. Ну, пакуль увесь свет думаў, што толькі 8%. Ну, у сэнсе, што такая малая колькасць людзей, у прынцыпе, гуляе ў нешта новае. Вось сапраўды выходзяць тайтлы, яны глядзяць гульнявыя навіны, што выходзіць, паглядзець. Вось колькі іх насамрэч. Астатнія 80 гуляюць у кантру, Roblox. Так, гэта ўся адна і тая ж бурбалка, якая і робіць гэту казну. Усе астатнія спакойна лепяцца ў кантру, у лолы. Жывуць сваё лепшае жыццё. Жывуць сваё лепшае жыццё і маналі яны ўсе гэтыя праблемы, што звязаныя з сучаснымі гульні, нешта там выходзіць недаробленым. Світ-бабінг, што? Што у вас там адбываецца? Запусці кантру, не дры галаву. Там усё працуе, як і 15 гадоў таму. Так што вось такая вось. Ну і, значыць, гэтыя аналітыкі заключылі, што ў індустрыі становіцца ўсё складаней дабіцца поспеху. Ну, калі такая малая колькасць людзей, у прынцыпе, занята у, як бы гэта сказаць, у апрабіраванні, ну, хто, у прынцыпе, глядзіць новыя гульні, канешне, складана. Усе астатнія ўжо даўно выбралі. Это дзіўна, што... атрымліваецца, і не дзіўна, што зараз Helldivers такая папулярная. Яна шматкарыстальніцкая, яна якраз такі трапляе ў гэты пул гульняў, якія карыстаюцца поспехам. Ну, слухай, тут таксама не скажаш, што яна шматкарыстальніцкая, таму яна такая... Не, гэта адна з... Baldur's Gate 3, адзіночная, лишь такая ж... Відаць, што Baldur's Gate 3 гэта выключэнне з правіла, калі ўж так разбірацца, калі паглядзець ось на ўсё, гэта нібыта ўвесь свет такі, ну, давайте ж адну гульню якую-нибудь пагуляем усе разам, каб вярнуцца зноў да нашых контраў і іншае. Значыць, усё складаней дабіцца поспеху, калі гульня не адносіцца да вядомай франшызы. Аўтарам даводзіцца канкурыраваць не толькі з іншымі новымі рэлізамі, але і гульнямі на кшталт Fortnite, які ўжо адымаюць большую частку часу геймераў і распаўсюджваюцца на умоўна бясплатнай мадэлі. Ну, складана, насамрэч складана заняць гэтую нішу гэтых гульняў. Заняць нішу гэта вельмі такая ўжо вялікая планка, хаця бы адарваць кавалачак часу, гадзінку гэтага геймера, каб ён гуляў не вось гэты, а хоць паспрабаваў набутую гульню. Карацей, вось такая вось статыстыка. Сумная статыстыка. А чаго сумная, калі так разбірацца? Выміраючы від. Ты ўвогуле... Мы ўвогуле ні во што не гуляем. Я апошняго што гуляў, это Европа Універсаліс 4. Ну вот, ты вось якраз такі атрымліваецца, ты вось да тых 80%. Тыя, хто запускаюць адну гульню, якую гуляў 15 гадоў таму, 10 гадоў таму, 5 гадоў таму. Ты уключыў нешта новую гульню, паглядзеў, папляваўся і уключыў Европу Універсаліс і сядзіш задаволены. Ну. Вось мы атрымліваецца, каб не мой гульнявы блог, я бы таксама, як і ты сядзеў бы ў гэтых 80%, гуляў бы адну гульню і ўсё. У якую? Ну. Одна гульня табе до конца жыцця, у якую не дай бог, ты што, чалавек. Я нават не ведаю, што я выбраў. Напэўна, Европу Універсаліс бы, дарэчы, жарты жартамі. Яна рэгулябельна. Ну, тыпу, яна адпавядае маім нейкім такім поглядам на тое, як бы мне хацелася іншы раз правесці пару гадзін. Ну, тыпу, то бок яе можна пагуляць і зараз, і праз 5 гадоў сесці і 5 гадзінаў я пагуляць зноў. Ну, тыпу так, і я думаю, што будзе той же самы экспірыенс прыемны.